У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Умиловані у Христі Пану, брати і сестри, сьогодні збираємося каля алтара Пана у святочний день, коли святкуємо ахвярування Пана, традиційно Маці Божої Грамнічної. Гэтае свято показывае нам, што Марыя, ахвяруючы свайго сына Пану Богу, адначасова показвае нам шлях, які вядзе нас да збаўлення. З верай і надзеяй ахвяруем нашыя сэрцы Богу, як выбраныя дзеці Божыя, якія праз сакрамент хросту далучыліся да вялікай гэтай сям'і дзяцей Божых, калі Бога можем называць сваім айцом, дзякуючы ахвяраванню Езуса Христа дзеля нас, дзеля нашага збаўлення. Праставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі. Асаблівым чынам будзем даручаць Божай міласэрнасці Валентыну Зінкевіч у першую гадавіну па смерці, выпрошваючы для яе ласку прабывання сярод збаўлёных у небе. Дарагія браты і сёстры, 40 дзён таму мы з радасцю святкавалі нараджэнне Хрыста Пана. Сёння мы ўспамінаем дзень, калі Панна Марыя і святы Юзаф прынеслі дзіцятка Езуса ў святыню, каб там скласці належную ахвяру. Такім чынам Пан Езус не толькі выканаў прадпісанне закона старога запавету, але сустрэўся са сваім народам, які яго з вераю чакаў. Сімеён і Ганна прыйшлі ў святыню, натхнёныя Святым Духам. Ён іх асвяціў, каб у маленькім дзіцяці яны змаглі пазнаць Хрыста і з радасцю вызнаць веру ў Яго. Таксама і мы, сабраныя Духам Святым, разам пойдзем да Божага дому, каб сустрэцца з Хрыстом. Мы Яго знойдзем і пазнаем у ламанні хлеба, а калі Ён прыйдзе ў хвале, будзем вечна радавацца Яго прысутнасці. За хвіліну будуць асвечаныя нашыя свечкі грамнічныя. Калі ласка, адна просьба, толькі прыслухайцеся, калі ласка, запальваць толькі адну свечку, не ўсе, якія там шмат прыносім, дастаткова толькі адну свечку. Молімся. Божа Стварыцель і крыніца усялякага святла, Ты сёння адкрыў праведнаму Сімеёну святло на асвятленне паганаў. Пакорна Цябе просім, выслухай просьбы Твайго люду і благаславі гэтыя свечкі, якія мы панясём дзеля Тваёй славы. Вядзі нас шляхам дабрадзейнасці і дазволь увайсці ў святло вечнае праз Хрыста Пана нашага. Амен. Святло на освячення поганав і славу народа Твого Ізраїля. Святло на освячення поганав і славу народа Твого Ізраїля. Тепер на слову Твоему, Пане, отпускаешь слугу Твоего у супокої. Святло на освячення поганав і славу народа Твоего Ізраїля. Бо в очі мої убачили Твоє збавлення, якое Ты подрихтовал перед обличчям усіх народів. Святло на освячення поганав
Хвала на вышынях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моління нашее, які сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Твой одинародный Сын, який прыняў нашу чалавечую натуру, быў гэты дзень ахвяраваны ў святыні, покорно Тебе просим, учини, каб мы могли с чистыми сердцами стать перед Твоим обличам, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Малахії. Так каже Пан: «Вось я пошлю анёла майго, і ён подрыхтуе дорогу передо мною, і нечакано прийде у свою святиню, Пан, якого ви шукаєте, і анёл заповіту, якого ви чекаєте. Вось ён ідзе, і хто витриває у день ягонага прыйсця, і хто устаїть, калі ён з'явіцца. Бо ён, як агонь плавільшчыка, і як плуг, што ачышчае, і сядзе, як плавільшчык, і адсунуў леве, і пераплавіць іх, як золото і серебро, і яны будуць прыносіць Пану ахвяру у справядлівасці. Тады спадабаецца Пану ахвяра Юды і Єрусалема, як у дні даўнія, як у мінулыя гады. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Пан могуцяў, ён кароль хваславы. Пан могуцяў, ён кароль славы. Подымите верхи ваши брамы, узніміце адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ж гэты кароль славы? Пан моцны і магутны, Пан магутны ў барацьбе. Пан могуцяў, ён кароль славы. Подымите верхи ваши брамы, узніміце адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ён гэты кароль славы? Пан могуцяў, ён кароль славы. Пан могуцяў, ён кароль славы. Чытанне паслання да габрэяў. Паколькі дзеці маюць удзел у целе і крыві, таму ў іх падобным чынам прыняў удзел таксама Езус, каб праз смерць не зрынуць таго, хто мае ўладу над смерцю. Гэта значыць д'ябла, каб збавіць тых, хто ўсё жыццё быў зняволены страхам перад смерцю, бо сапраўды ён дапамагае не анёлам, а патомству Абрагама.
Таму ён павінен быў ва ўсім прыпадобніцца да братоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для уміласціўлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, праходзячы праз выпрабаванні, так можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светло для освятления язычников и хвала народа Твоего Израиля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі мінулі дні іх ачышчэння паводле закону Маісея, бацькі Езуса прынеслі яго ў Єрусалем, каб прадставіць перад Панам, як напісана ў законе Пана, што кожнае першароднае дзіця мужчынскага полу павінна быць прысвечана Пану, каб прынесці ў ахвяру, як сказана ў законе Пана, пару туркавак або 2 галубкі. Жыў у Єрусалеме чалавек, імя якога Сімеён. Быў гэта чалавек праведны і набажны, які чакаў суцяшэння Ізраіля, і Дух Святы спачываў на ім. Адкрыў яму Дух Святы, што ён не ўбачыць смерці, пакуль не ўбачыць Месію Пана. І прыйшоў, натхнёны Духам, у святыню, і калі бацькі прынеслі дзіця Езуса, каб учыніць з ім паводле звычаю закона, ён узяў яго на рукі, благаславіў Бога і сказаў: «Цяпер адпускаеш слугу твайгу, валадару, паводле слова твайго у супакоі, бо вочы мае убачылі збаўленне тваё, якое падрыхтаваў ты перад абліччам усіх народаў, святло для асвятлення язычнікаў і хвалу народу твайго Ізраіля». А яго бацька і маці дзівіліся таму, што было сказана пра яго. І благаславіў іх Сімеён і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць. І праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў». І была там Ганна, прарочыца, дачка Фануэля з роду Асера. Яна была ў вельмі пажылым веку, пражыўшы з мужам ад дзявоцтва свайго 7 гадоў. Удава 84 гадоў, якая не адыходзіла ад святыні, постам і малітваю служачы Богу удзень і ўначы. І яна прыйшла ў той самы час і славіла Пана, і казала пра яго ўсім, хто чакаў вызвалення Єрусалема. Калі яны выканалі ўсё паводле закону Пана, тады вярнуліся ў Галілею, у горад свой Назарэт. Дзіця ж расло і ўмацоўвалася, і напаўнялася мудрасцю, а ласка Божая спачывала на ім. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілаваныя ў Христе, Пану, браты і сёстры, на працягу стагоддзяў, як і сёння, свята ахвяравання Пана разглядавалася як Марыйнае свята. Урачыстасць ахвяравання Пана, якую мы адзначаем сёння, называем урачыстасцю Маці Божай грамнічнай.
Напэўна, таму, што ў гэты дзень у касцёлы прыносям запалёныя свечкі. Гэтыя свечкі нашыя бацькі вельмі прыгожа называлі грамніцай, таму што запальвалі яе ў час навальніцы, калі грымеў гром, калі было цёмна, калі быў страх і трывога за страту маёмасці ці нават жыцця. Запаленая свечка нагадвала нам, што не трэба баяцца ні зла, ні цемры, ні нават смерці, бо Езус усё гэта перамог у пасхальнай таямніцы сваёй смерці і ўваскрасення. Таму ў нашай традыцыі мы кажам, што сёння Марыя прыносіць Езуса, святло народаў, і мы называем сённяшні дзень скарочана святам Маці Божай Грамнічнай. Сёння гэты сімвал свечкі павінен быць для нас добра зразумелым, бо рэчаіснасць паказвае, што мы губляем сэнс таго, што нясе гэтае свята. Для многіх гром ужо не знак няшчасця, трагедыі, цемры, сатаны, смерці, але знак пэўнай групы людзей, якія жадаюць змагацца супраць Бога і Яго волі. Знак пратэсту супраць жыцця і ласкі і знак збочанай формы свабоды. Сёння мы хочам запаліць сапраўднае святло, а гэта Слова Божае, Слова, якое сталася целам, каб жыць сярод нас. Калі Марыя і Юзаф прынеслі святло ў Іерусалімскі храм, Сімеён і Ганна змаглі адчуць блізкасць Бога і абвяшчаць вестку збаўлення іншым. Умілаваныя ў Хрысце пану браты і сёстры, нерэдкія выпадкі, калі адна і тая ж свечка суправаджае чалавека на працягу ўсяго яго жыцця. На святым хросце хросныя прыносяць свечку, якую запальваюць ад пасхальнай свечкі ў знак веры ва ўваскрослага Хрыста, які цяпер асабліва прысутнічае ў жыцці маленькага дзіцяці, абмытага водамі хросту. Часта дзіця трымае гэтую свечку у дзень першай святой камуніі, калі паглыбляе сваю сувязь з Езусам, прымаючы яго ў найсвяцейшым сакраманце. Таксама свечку ставяць у рукі паміраючага, што з'яўляецца выразам яго веры ў будучае ўваскрасенне пры пераходзе ў вечнасць. Запаленыя свечкі сімвалізуюць святло Хрыста, абвешчанае прарокам Сімеёнам у Іерусалімскім храме. Святло для асвятлення язычнікаў. Запаленая свечка, якую мы прыносім у дом, мае вельмі прыгожую сімволіку, таму што яна падобна са святлом веры, якое трэба пастаянна падтрымліваць у нашых сем'ях і старанна ахоўваць ад згасання. І ў нашым жыцці падобна. Мы перажываем сітуацыі, калі адчуваем, што вера ў Бога – гэта наша сіла, калі вызнаванне веры для нас не праблема, калі нават намі захапляюцца іншыя за тое, што кожны дзень так моцна верым у Бога. Аднак у нашым жыцці у кожнага з нас бываюць моманты, калі клапаціцца пра сваю веру і яе ўзрастанне вельмі цяжка, калі нам трэба абараніць нашу веру ў Езуса у нашым сужанстве, у сям'і, у маленькім дзіцяці, у падрастаючым падлетку, які бунтуецца супроць усяго, або у зламаным, хворым чалавеку, пра якога мы клапоцімся.
Марыя хоча падтрымліваць нас сёння ў захаванні святла веры ў Езуса Хрыста, Сына Божага. Яна перажыла ў сваім жыцці, як і мы, хвіліны радасці з-за блізкасці да Бога, але таксама хвіліны болю, смутку, які пранізаў яе сэрца як меч паводле прароцтва Сімеёна. Марыя, якая заўсёды ідзе на крок наперадзе нас, паказвае нам шлях да Езуса, да крыніцы сапраўднага жыцця, боскага жыцця, якое змяшчаецца ў святых сакраментах. Марыя, якая з'яўляецца ўзорам веры, паказвае нам дарогу ўжо не да Іерусалімскага храма, але да нашага парафіяльнага касцёла, а дзе мы можам сустракаць яе сына, схаванага ў найсвяцейшым сакраменце. Езус з нецярпеннем чакае сваёй сустрэчы з кожным з нас, асабліва ў нядзелі і ў святы, а таксама і ў самыя звычайныя і штодзённыя дні. Сёння мы ўзгадваем ахвяру Марыі Езуса Богу Айцу. Паспрабуем жа сёння ахвяраваць сябе Богу у даверлівай малітве, не пакідаючы ніводнай сферы жыцця выключна для сябе, прасторы, куды ён не меў бы доступу. Калі падчас гэтай эўхарыстыі святар ахвяруе хлеб і віно, якія стануць целам і крывёю Хрыста, ахвяруем разам з гэтымі дарамі і саміх сябе, нашыя сем'і і выкананне паклікання, якім мы былі адораны. Будзем прасіць Бога, каб аздараўляў тое, што ў нас слабое і хворае, і ўмацоўваў тое, што прыгожае, добрае і высакароднае, асабліва ў сужанскім і сямейным жыцці, але таксама і ў жыцці адзінокіх людзей. Узгадаем перад Богам тых, хто сёння адзначае сваё свята, дзень кансакраванага жыцця, законнікаў і законніц, людзей, якія ўсё сваё жыццё прысвяцілі служэнню Богу у супольнасці касцёла. Памолімся за іх, каб яны як мага лепш рэалізавалі дар свайго паклікання, будучы для нас сведкамі веры па прыкладзе Марыі. Святы Альфонс Лігоры, гаворачы на гэту тэму сённяшняга свята, з дапамогай старой легенды паказаў моц заступніцтва Марыі. Ён пісаў: кажуць, гэты святы, што Александр Македонскі атрымаў доўгі спіс абвінавачванняў супраць сваёй маці. Прачытаўшы гэты ліст, імператар адказаў: «Чы ёсць хто-небудзь, хто не ведае, што адной слязы маёй маці дастаткова, каб змыць 1000 такіх абвінавачваючых лістоў?» Тады святы Альфонс уклаў у вусны Езуса словы: «Хіба д'ябал не ведае, што простага заступніцтва маёй маці за грэшніка дастаткова, каб я забыўся ад абвінавачваннях, якія яго вінавацяць у грахах супраць яго». І заключае: «Бог абяцаў Сімеёну, што і не памрэ, перш чым убачыць Месію, але гэтую ласку ён атрымаў толькі праз Марыю, бо менавіта ў яе руках апынуўся збаўца. Таму той, хто хоча знайсці Езуса, павінен шукаць яго праз Марыю. Звернемся да Маці Божай і звернемся да яго з вялікім даверам, калі жадаем знайсці Езуса». Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, скарыстаўшыся гэтай парадай святога Альфонса, заснавальніка
кангрэгацыі рэдэмптарыстаў, давайте сёння даручым сябе ў рукі Марыі, каб яна магла ахвяраваць кожнага з нас Езусу, як сваіх духоўных сыноў і дачок, каб ніхто і нішто не магло патушыць яркае полымя веры ў Бога унутры нас. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, якіх з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і ў жыцця вечнага ў будучым свеце. Аман. Праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны, беззаганнай Маці Божага Сына і нашай заступніцы просім Хрыста за ўвесь касцёл. Молімся за святы касцёл, каб вёў усіх да Бога сапраўднай і адзінай мэтай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу дыяцэзію і за яе пастара, каб Бог умацоўваў усіх вернікаў у еднасці веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за пакліканых да законнага жыцця, каб няспынна разважалі пра Божую любоў і атулялі сваёй малітвай усіх людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб Божыя запаведзі і ўзаемная любоў былі для іх крыніцаю шчасця, еднасці і моцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Валентину Зінкевіч у першую гадавіну па смерці, каб, дзякуючы ахвяры Езуса Хрыста, з радасцю ўвайшла ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, ідучы за святлом Христовага вучэння, умелі жыць у еднасці і спакоі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб праз пакорную малітву ўсяго касцёла здзейснілася справа збаўлення усіх народаў праз Хрыста Пана нашага. Божая тайна, тихая стайня, выгляд яе цудоўны. Хлопчик маленькі ў беднай стаенцы, Богу самому роўны. Хлопчик маленькі ў беднай стаенцы, Богу
Молитесь, браты и сестры, как мы и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Хай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Спрадвечный Ойча, нехай Табе будуть дасподоби дары Костьола, які по волі Твоей ахвярує Табе, як беззаганное ягнё за життя свету Твоего одинородного Сына, які живе і владарить на веки вечные. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серцем. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Бо ў гэты дзень Твой спрадвечны Сын быў ахвяраваны ў святыні, а Дух Святы вуснамі Сімеёна абвясціў, што Ён – слава Твайго народа і святло на асвятленне паганаў. Таксама і мы з радасцю сустракаем нашага Збаўцу і разам з анёламі і святымі праслаўляем Цябе, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Валенціну і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным,
у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, со святым Юзефом яе абраннікам, со святымі апосталамі, со святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Амен. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ojcze nasz, który jest u niebie, święcися imię Twoje, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Христа, бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахи свету, благословленая, покликанная на вечеру ягоною. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Промінь зорки з неба лівся, тишиню ночних долин. Народився, народився, народився Божий Син. Народився, народився, народився Божий
Помолимся. Добрый Боже, праз найсвятейший сакрамент, який мы приняли, умацуй нас у Твоей ласцы. Ты сповнил сподівання Симеона и дал ему перед смертью убачить Христа. Учини, каб мы імкнулися сустрэцца за збаўцам и досягнули життя вечного. Праз Христа Пана нашего. Паслухам парафіяльныя аб'явы на свята ахвяравання Пана. На гэтым тыдні ў літургіі азначаем у панядзелак успамін святога Блажэя біскупа і мучаніка, асвячэнне свечак і благасловенне святога Блажэя на святой імшы раніцай і увечары. У сераду успамін святой Агаты, панны і мучаніцы, благословление хлеба и воды на святой імшы раніцай і увечары. У 8:30 будзе ружанец для кола жывога ружанца святой Агаты. У чацвер успамін святого Павла Мікі і паплечнікаў мучанікаў. На гэтым тыдні прыпадае першы чацвер месяца. Раніцай наведваем хворых, адрасы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. Перад святой імшой у 17:30 будзе супольны ружанец і малітва аб пакліканнях. І, як заўсёды, як кожны чацвер, святая гадзіна ад 23 да паўначы. Таксама на гэтым тыдні прыпадае першая пятніца месяца, набажэнства да найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Спавядаем за паўгадзіны перад святой імшой. У наступную нядзелю святая імша у 14:00 у капліцы ў Палянах. Інтэнцыя жывога ружанца. Молімся за цяжка хворых, прыкаваных да ложка людзей нашай парафіі і таксама за іх сем'і, аб ласцы цярплівага перажывання цярпення. Дзякуем за ахвяраванні на утрыманне нашага касцёла і нашай парафіі. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Сергей Сцяпанаў, пражывае Ашмяны, вуліца Чырвонаармейская, і Вольга Бальцевіч, пражывае Ашмяны, вуліца Чырвонаармейская, аб'ява другая. Той, хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны павядоміць мясцовым душпастырам. На гэтым тыдні па калядзе наведваем панядзелак 3 лютага ад 16:00 Ашмяны, вуліца Будаўнікоў 40 і пасля 18:00 Ашмяны, вуліца Будаўнікоў 30 і 42. У аўторак 4 лютага ад 16:00 Ашмяны, вуліца Будаўнікоў 38, пасля 18:00 Ашмяны, вуліца Будаўнікоў 32. Серада 5 лютага ад 16:00 Ашмяны, вуліца Будаўнікоў 34, а пасля 18:00 вуліца Савецкая 6, 8, 12. Чацвер 6 лютага ад гадзіны 16 Ашмяны, вуліца Савецкая 16, 18, 20 і 20А, пасля 18:00 Ашмяны, вуліца Савецкая ад 28 па 42 номер, цотныя нумары. Пятніца 7 лютага пасля 18:00 Ашмяны, вуліца Савецкая, нумары ад 44 па 54, цотныя нумары. Субота 8 лютага ад гадзіны 11 Ашмяны, вуліца Савецкая 58 па 144, цотныя нумары. І пасля 13:30 Ашмяны,
вулиця Советская, 15А, по 77 номер, няцотныя нумары. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Андрэй Бубноў, 48 гадоў, Мар'ян Календа, 66 гадоў і Францішак Буйніцкі, 67 год. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай, памолімся за цяжка хворых, прыкаваных да ложка людзей нашай парафіі і іх сем'і, памолімся аб ласцы цярплівага перажывання цярпення. Тваёй абароне аддаемся, Святая Богородица, у наших патрэбах не пагражай маленнем нашим, але ты усялякай свой прыгоды, выбаўляй нас заўсёды, Панна хвалебная і благословленная. О Пані наша, опякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Мария Пані Яснагурская, Мария Пані Яснагурская, Молися за нас. Мария Пані Яснагурская. Молися за нас. Примите Божие благословенство. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословит Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христуса. Дякуем Пану Богу. О Бетлеєм спішаймо, достойні там цуд. У ясельках Сын Божий, Он збавить грешний люд. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, володари земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, володари земли. Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiono owoc żywota Twego.
i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.